Калі за акном дажджы і мроя, і хмары сумуюць у сівы час, слухай падкаст пра кіно з любоўю. Кінатэатр «Беларусь» чакае нас. Гэта цікавы вершык, дзе ты яго адкапала ці сама прыдумала? Я попросила яго прыдумаць чат GPT. Я яму сказала, напішы, калі ласка, верш пра кінатэатр «Беларусь», які нашы слухачы будуць слухаць у такое мярзотнае надвор'е. Прабачце, калі ласка. Ну, гэта міла, сапраўды. Так. І гэта будзе наш замест джынгла. Та-да-та-та-дам. Нагадваем, так, тут кінатэатр «Беларусь», пры мікрафоне Тарас Тарналіцкі. Юлія Алексеева. Круто. Я адразу пачну з відавочнага пытання. Тарас, мы не былі тут месяц. Вельмі шмат часу прайшло, так. Шмат падзеяў таксама прайшло. Але раскажы мне, што ты глядзеў апошнім часам у кіно? Ну, я глядзеў шмат чаго. Глядзеў вось «Гладыятар 2», працяг культавай стужкі Рыдлі Скотта, які выйшаў таксама ў пракат. Гэта такі не пеплум вялікі. Глядзеў таксама на днях фільм жахаў «Еретык» з Хью Грантам у галоўнай ролі. Ён там грае такога маніяка. Глядзеў таксама «Мегалаполіс» Фрэнсіса Форда Коппалы, фільм, які асвісталі на Канскім кінафестывалі. Учора таксама паглядзеў да выпуску «Анору» Шона Бейкера, які ўжо выступаў таксама у Канскім кінафестывалі ў асноўным конкурсе і атрымаў галоўную ўзнагароду. А што ты глядзела? З твайго пераліку я глядзела толькі «Анору» і «Мегалаполіс». Першае пачуцце ў мяне ўжо выходзіць наяўка, потому што калі ты пералічваў гэтыя фільмы, я ўжо сидзела і просто трымалася за стол і думала, я не разумею, чаму «Анора», а не «Мегалаполіс» атрымала гэтую канскую галінку. Я шчыра гэтага не разумею. Можа, у цябе ёсць адказ? У меня няма адказу. Насамрэч, я таксама не зразумеў. Пры тым, што Шон Бейкер спецыялізуецца на такіх фільмах пра маленькага чалавека, пра яго лёс, але тут вельмі шмат было такіх кліше пра расійскую дыяспору, асабліва ў замежжы, вось там пра гэтых алігархаў, пра залатую моладзь, пра вось гэтых секс-супрацоўніц з былога Савецкага Саюза. І гэта выглядала, так, з аднаго боку, не вельмі пераканаўча для мяне, прынамсі. Гэты фільм добра глядзіцца, я разумею, чаму ён шмат каму спадабаўся і чаму ён атрымаў, але для мяне гэта вырываецца з кантэкста. Што для амерыканцаў добра, то умоўна для беларускага ці постсавецкага гледача ўжо выглядае як такі відавочны крынж. Таксама нагадаю, для тых, можа, хто не глядзеў гэты фільм, калі коратка, гэта такая дзіўная гісторыя папялушкі, то бок дзяўчыны Аноры, ці як яна называе сябе Анні, якая працуе у сферы секс-воркінгу, і яна сустракае вось у працы маладога хлопца, які з'яўляецца спадчыннікам расійскага алігарха, які вось праводзіць свой час на вакацыях у Штатах, і яны разам бавяць час, ён робіць ёй прапанову, яна пагаджаецца, пра гэта даведваюцца з газеты аргументы і факты, пра гэта даведваюцца бацькі і вырашаюць іх неяк падзяліць. В прынцыпе, весь фільм, большасць гэтага фільму прысвечана таму, як яны шукаюць хлопца, які ўжо паспеў уцячы, каб развесці маладых і закаханых. Вось. І ўсё бы нічога, але гэта сапраўды фільм набіты кліше. Пачынаючы ад таго, што мяне асабіста здзівіла, усе рэцэнзенты там і людзі, якія там пісалі все свае цудоўныя водгукі на гэты фільм, яны казалі, гэта ж фільм «Pretty Woman», толькі рэалістычная, гэта рэальнасць. Не, гэта... Я таксама згоден, што гэта нерэалістычна. Яно абсалютна не пераконвае. Дадаткова для нас гэта выглядае як набор кліше. Ось мне падалося, што Шон Бейкер патусіў з расіянамі, паглядзеў вельмі шмат расійскага кіна і вырашыў, зраблю такое ж расійскае кіно, толькі цяпер для замежнікаў і ў Штатах. І гэта так і выглядае. Больш расійскага фільма я даўно не бачыла за апошнія гады. Такая романтызацыя кліше пра расіян і
гэта яшчэ нагадвае, ты ведаеш, такое постперастроечнае кіно пачатку 90-х, вось калі разваліўся Савок, шмат такога здымаў, вось, напрыклад, Астрахан. Ты у меня одна, напрыклад, быў фільм, там, ці ўсё будзе добра. Гэта такое аптымістычнае кіно, але пры гэтым яно трохі перавернута ў тым сэнсе, што іх брак развальваецца, але яны пры гэтым застаюцца такімі мілымі і знаходзяць себе суцяшэнне. Вось Анора, галоўная гераіня, знаходзіць суцяшэнне ў абдымках Юрыя Барысава, расійскага актора, які грае апошнім часам таксама ў замежным амерыканскім ці еўрапейскім кіно, такіх маўчалівых расіянаў, такіх вельмі прывабных. Вось у купе номер 6, напрыклад, граў, таксама раю да прагляду фільм. І сам вось гэты Іван, такі аднаклетачны прадстаўнік рускай моладзі, расійскі Тимофей Шаламэ. Так, такі варыянт, так. Ён злетаў працаваць у Расію і там неяк мерыцца сваімі бацькамі. Я вельмі здзівілася асабіста яшчэ, што людзям было смешна. Я сидзела ў кінотэатры, калі мафіознікі ад бацькі прыехалі дадому шукаць паперы з тым пацверджаннем шлюбу і гэтак далей, і там адбываецца суцэльны гвалт, там яны вельмі гвалтоўна гэтую Анору спрабуюць стрымаць, гэты хлопец ужо ўцёк, Іван, а людзі смяюцца з гэтага. Яны ўжываюць паміж сабою даволі брыдкія хейт-спічарскія словы да сябе, таму што там ёсць такое супрацьстаянне, вось это класічнае, што ёсць армяне, ёсць расіяне, і яны там адзін на аднаго там гоняць, в прынцыпе, больш расіяне гоняць на армяніна. І гэта брыдка, але людзям было чамусьці так смешна. І вось мяне гэта вельмі моцна здзівіла. Гэта не Тарантино, это не зусім не Тарантино. Вось можна пасмяяцца, калі вось мы бачым нейкія такія гвалтоўныя сцэны у Тарантино, і ты разумееш, што да чаго. Тут гэта на мяне асабіста гэта зусім не спрацавала. Я сказаў, што тут все ж такі ёсць відавочны разрыў кантэкстуальны і культурны разрыў паміж Шонам Бейкерам, амерыканцам, вось прадстаўніком такой незалежнай плыні амерыканскага кіно, да якой, дарэчы, належыць і Грэта Гервіг, якая была кіраўніцай журы канскага кінафестываля, і менавіта я вось лічу, што менавіта дзеля гэтага фільм і атрымаў галоўную ўзнагароду, таму што яны добра адзін аднаго ведалі, і гэта, магчыма, такая пэшн самой Грэты Гервіг адносна вось такога кіно. Мы зараз абвінавачваем канскае журы ў непатызме. Ёсць пэўны... у меня ёсць адчуванне, што там не ўсё так проста. Вельмі моцны, на мой погляд, быў у гэтым годзе конкурс, і там былі, акрамя Копполы, таксама нетыповага кіно, у конкурсе вось былі больш удалыя стужкі. І мне падаецца, што Анора далёкая ад таго, каб называць гэты фільм прарывам агулам вось у гэтым годзе, што ён нешта змяняе. У самого Бейкера ёсць больш натуральныя, больш аўтэнтычныя фільмы пра маленькіх людзей, які ён здымаў з апорай разумення, як яны жывуць у ЗША. А тое, што ён зрабіў з дыяспорай, гэта проста набор клішэ, гэта такі кустурыца толькі на Брайтон-Біч. Адзінае, што я магу сказаць у апраўданні Бейкера, гэта тое, што ён сам мантуе свае фільмы, і у тым ліку Анору, і мне даволі спадабалася, як гэты фільм зроблены візуальна, і сапраўды з мантажнага пункту гледжання так, гэта даволі прыемна выглядала. І я яшчэ узгадала, што добра, окей, людзі смяяліся з гэтых сцэн, і, магчыма, ён сапраўды хацеў зрабіць нейкія, выклікаць гэтую рэакцыю, і там былі такія хады ў фільме менавіта камічныя. Там была такая сцэна, калі вось ідуць разборкі ў гэтым клубе Go-Go, і кажуць, вось там Анора б'ецца з там іншай гэтай калегай стриптизершай, і дзяўчаты з гэтых прыватных танцаў усе так зненацку устаюць і бягуць, бо гэта да бойка. І я думаю, гэта ўжо некая... Іван Васильевич меняет профессию. Мне вось гэта нагадала. Нібыта наглядзеўся ўжо, і нават эта інспірацыя пайшла ўжо і адтуль, з гэтых савецкіх. Гэта такая сацыяльная казка, мне падаецца. Вось такое, в прынцыпе, нагадвае амерыканскае кіно сярэдзіны 50-х гадоў, вось штосьці такое рабіў Фрэнк Капра. То бок гэта такая казачная гісторыя, якая пры гэтым нібы прэтэндуе на рэалістычнасць, але насамрэч з'яўляецца такім падлогам рэалістычнасці. Асабліва вось з тым, што кантэкст зараз зусім іншы, геапалітычны, і адносіны да рускіх зараз іншыя. Ты калі глядзіш, калі тебе спрабуюць упэўніць, што расіяне гэта такія мілыя, трохі узбалмашныя, там эксцэнтрычныя, вельмі багатыя людзі, ты глядзіш у навіны, там проста суцальная жэсць, забойствы, хейт-спіч з боку рускіх і там пагрозы ядзернай зброі. То бок гэта супастаўленне гэтых двух рэчаіснасцей
акалічнасцяў просто немагчыма. Ты вось сам трапляеш у такое непаразуменне, пра што гэта фільм, які цалкам не трапляе ў кантэкст, але ён зразумелы амерыканцам, тому што амерыканцы яны больш паглыблены ў свае нейкія гісторыі, свае нейкія наратывы інфармацыйныя, і ім тое, што нам баліць, тое, што мы разумеем і нам падаецца вельмі такім непраўдзівым, ім падаецца, гэта нармальна цалкам. Для мяне гэты фільм зразумелы як такі рамесніцкім сэнсе добра зроблены фільм, але яго змест для мяне цалкам непрымальны. Таксама дадам, што я не заўважыла, што каб яны былі аж такімі мілымі, там ўсё ж такі мілымі было, можа, толькі два персанажы. Гэта сам Юрый Барысаў, вядома, які быў такім галоўным абаронцам і такім прынцам на белым кані. Але у той жа сям'і гэты алігарх, ён паказаны як даволі пасіўны чалавек, які... І, дарэчы, што цікава, мне падаецца, што гэта таксама трошку такі адыход ад рэальнасці, бо ў гэтай сям'і галоўная была ўсё ж такі маці, а не бацька, які здавалася, што вось мы выкарыстоўваем ягонае імя, што гэта ён алігарх, але руліла там усім яна. Я іграла Кацярына Камосава, якая таксама вось грае у замежных фільмах зараз, але на расійская акторка. Як і Серебрянікаў, які граў вось гэтага алігарха вусатага. Серебрякоў, так. Так, але у яго роля цалкам не прапісана, ён там просто выходзіць і кажа, што у нас тут ёсць праблемы, іх трэба вырашыць. То бок ён, конечно, не дэманічны, ён такі хутчэй падкаблучнік, але цалкам не прапісаная роля. Незразумела, хто ён, які ў памкненні. Больш за ўсіх у іх сям'і там прапісаны гэты сын, які вось пазбаўлены, можа, некай бацькоўскай любві, увагі да сябе, і таму ён цалкам такі спорчаны малады чалавек, які толькі там грае на PlayStation, займаецца сексам, пражыгае грошы і ўвогуле уходзіць у нейкі атрыў, і пры гэтым незразумела вось, чаму так? Таму што яны яго не выхавалі, таму што ім было ўсё роўна. Гэта хутчэй правісае толькі ў адной сцэне ў самалёце, калі ты памятаеш, яны нешта размаўляюць, і гэта, на мой погляд, пры тым, што фільм ідзе даволі доўга, мне не хапае нейкай матывацыі, чаму яны себе так паводзяць, чаму трэба спачуваць Аноры. Я, дарэчы, вось таксама не зразумеў. Так, ей не падабаецца яе праца, але сказаць, што яна цалкам нешчасная, я б таксама не сказаў. Яна себе, паводзіць даволі так упэўнена, і толькі калі з'яўляецца магчымасць там заарканіць вось гэтага маладога мільярдэра, хлопца-мільярдэра, вось яна тады становіцца яшчэ больш вітальнай. Бейкер не паказвае, што яна пакутуе. Гэта было хутчэй падобна на такую камедыю палажэння, у чым на сапраўднае то, як себе паводзіць, там крыміналітэт умоўна наняты. Ён бы там быў больш жорсткі, а не там прыкладваў умоўна да разбітага носа гэтыя, што яны там прыкладалі? Пельмені, дакладна, пельмені. То бок гэта была такая зробленая адкладным чынам камедыя пра рускія характары, вельмі такая спрошчаная, фармальна нават архетыпічная. Мы ўжо не заўважылі, як прайшоў гэты месяц, і літаральна ж на пачатку гэтага месяца адбыліся выбары ў США. Так. І я ўзгадала, што я яшчэ не паглядзела, на жаль, але хачу ўсё роўна папрасіць цябе сказаць пару словаў пра фільм «Выбранец». Так, выбранец так і ёсць. Так, таму што ён таксама быў у конкурснай праграме разам з Анорай. Гэта першая наша сувязь, а другая сувязь, яго рэліз тут у Еўропе адбыўся тады, калі ў Штатах разварочвалася перадвыбарчая кампанія. І скажы, гэта слуга народа ці не слуга народа? Ці ён гэты фільм мог неяк паўплываць тады на выбаршчыкаў, ці не мог? Наколькі ён увогуле важны і што ў ім? Гэта фільм шведскага рэжысёра іранскага паходжання Алі Абасі, які распавядае пра узыходжанне на такі палітычны і бізнес-алімп Дональда Трампа. То бок ён там пачынаецца вельмі маладым чалавекам, яго грае вельмі знакаміты актор, які граў супергероя пад імём Зімовы салдат з такой жалезнай рукой. І гэта актор румынскі. Себастьян Стан. Да, Себастьян Стэн. Себастьян Стэн, так, яго ў гэтым годзе шмат такіх аўтарскіх прац. І фільм Алі Абасі, дзе ён грае маладога Дональда Трампа, адзін з іх. І
канешне гэта у тым ліку перадвыбарчы быў фільм, ён павінен быў неяк паўплываць на палітычную гульню, на тое, што не перавыберуць Трампа. Прынамсі, я так на гэта разлічваю. У меня ёсць так, ён, таму што там вельмі шмат высмейваецца сам Трамп, ён паказаны як такі вельмі амбіцыйны, зазнаўшыся, спагадлівы палітык, але пры гэтым ён выглядае трохі няшчасным і цалкам такім нялепым месцамі. Спрабуе там прыбраць себе ці лысіну, там выразаць частку кожы з галавы там са скальпа і там прыбраць себе жир. І гэта, канешне, усяму удзелена месца ў фільме, але як мы бачым па выбарах, гэта ніяк не паўплывала. То бок тое, што паўплывала ва ўкраіне з серыялам «Слуга народа», напрыклад, ці у Польшы з зялёнай граніцай Агнешкі Холланд не спрацавала ў ЗША з Дональдом Трампам. То бок там чаканні ад выбараў Трампа ў якасці прэзідэнта былі у выбаршчыкаў настолькі моцныя, што ніякае мастацтва там ужо не магло на гэта паўплываць. Але мне падаецца, гэта вельмі ўдалы фільм, вельмі ўдалая сатыра адносна таго, што шмат якім амерыканскім і ввогуле заходнім крытыкам не спадабалася. І ён вельмі трапна дэманструе, як звычайны проста амбіцыйны бізнесмен, які пачынае з таго, што выбівае фактычна рэнту у людзей, якія там здымаюць кватэру маёмасці, якая належыць яго отцу, фактычна збіраецца на самы Алімп там Нью-Йорка. Там галоўную ролю грае Рой Кон. Это вельмі таксама ўдалая роля, забыўся актора, на жаль, але ён граў у серыяле «Спадчыннікі». Вось. І ён там грае такога юрыста, які кажа яму 3 галоўныя правілы, каб быць заўсёды на кані. Гэта заўсёды атакаваць, гэта заўсёды не прызнаваць сваю паразу і заўсёды казаць, што я выйграў. І гэта, в прынцыпе, все тое, чым карыстаецца зараз сучасны Трамп. І то бок гэта вельмі сатырычны, вельмі такі ёмісты фільм пра ўзыходжанне вось стварэння такого мелкага зла, якое становіцца цалкам вялікім. І як гэты капіталізм амерыканскі захоплівае чалавека цалкам, і што ён пачынае пазбаўляцца нават чалавечага аблічча. Мне падаецца, ён вельмі шмат тлумачыць, што сябе уяўляе сучасны Трамп і сучасная палітыка вось звязаная з ім, і што сябе уяўляюць увогуле ультраправыя цяпер, чаму яны сябе так паводзяць і чаму гэта не тая ўлада, не тыя каштоўнасці, якіх варта прытрымлівацца ўвогуле. Тому гэта вельмі удалы фільм, я яго раю дакладна да прагляду. Не думаю, што ён штосьці атрымае ў наградным сезоне, таму што ўсе баяцца вось гэтай палітызаванасці такой відавочнай, але сама стужка мне спадабалася. Я, дарэчы, глядзела таксама ў гэтым месяцы, не ведаю, ты не пералічыў, а я ўзгадала, што глядзела таксама іншы палітычны фільм. Які? «Картачны домік», але ў Ватыкане. О, «Канклав». Фільм «Канклав». І гэта таксама я вельмі моцна раю гэты фільм, суперстужка і з нетыповай канцоўкай. Не, ну, дарэчы, як сказаць, я у пачатку фільма думала, што все такім чынам скончыцца, але там ёсць яшчэ адно але, я ўжо тут не буду спойлерыць, што менавіта адбылося ў самым канцы, таму што да гэтага акурат гэты ўвесь фільм вядзе. І там таксама ёсць сваё ватыканскае супрацьстаянне паміж лібераламі і кансерватарамі. І гэта выглядала вельмі цікава. Ось раю моцна. А распавядзі, там жа ўсё звязана з каталіцкай царквой, і там галоўную ролю грае Рэй Файнс, брытанскі актор. Распавядзі немножко пра сюжэт, каб слухачы разумелі. Памірае папа, і, вядома, збіраецца канклав з іншых кардыналаў з усяго свету. Яны з'язджаюцца, і тут знянацку. Ёсць, вядома, ўжо сярод іх ёсць свае як бы лідары, за хто каго будзе там галасаваць і гэтак далей. Ёсць лідары сярод кансерватараў, ёсць лідары сярод лібералаў. І тут знянацку з'яўляецца дадатковы кардынал, пра якога ніхто не ведае. Аказалася, што памерлы папа прыняў яго ў кардыналы паціху, калісьці там раней, і ён быў прапаведнікам у Афганістане. Вось, і ўсе такі, Афганістане там же каталікоў амаль што няма, але вельмі дзіўная сітуацыя. І гэта быў такі абсалютна блажэнны персанаж, які перад Афганістанам быў яшчэ ў іншых гарачых кропках, і вось быў схаваны да гэтага часу. Потым ужо пачынаецца там увесь фільм, в прынцыпе, пабудаваны так, што кожны зваротны пункт, ён адбываецца пасля наступнага галасавання, а там прынцып такі, што пакуль не будзе больш
большасці, то новага папу яны не бяруць. Ну і атрымліваецца так вельмі доўгая гэтая дорожка, якая пачынае развівацца спачатку адным шляхам, потым адбываецца нешта, яна заварочваецца ў іншы шлях. Мне сапраўды вельмі не хочацца спойлерыць у гэтым фільме. Там цікава назіраць, як персанаж Файнса змяняецца ў гэтым фільме, што ён таксама у пэўны момант пачынае верыць у сваю моц, у сваю ўладу, і што ён можа таксама стаць нейкім лідарам, і што хаця яго гэта зусім не цікавіла на пачатку, а ўжо потым адбываецца цікавы момант, які яго ў гэтым, ось я пакіну так, пераканае або не пераканае. Апетыт прыходзіць у момант яды і то бок і гэта звязана ў тым ліку з атрыманнем улады. Так, таму што там ідзе як бы бітва за ўладу. Гэта таксама галасаванне, гэта агітацыя іншых кардыналаў усвоіць не свой бок. Дарэчы, гэты фільм намінаваны на еўрапейскую кінаакадэмію, на якую якраз паеду у пачатку снежня. Паглядзім, можа ён атрымае нешта. Можа атрымае. Мне здаецца, што гэта не такі прям... У мінулым годзе атрымала «Анатомія падзення», так? Ну і гэта супер. Гэта цудоўная стужка. «Канклаў» ўсё ж такі, мне здаецца, прасцейшы. Так, там цікава разбіваюцца падзеі, але ён не такі універсальны. Мне падаецца, гэта ўсё ж такі больш такі фільм на адзін вечар, чым фільм, які можна было б пераглядаць і пераглядаць. Это просто мой такі асабісты крытэр, як я ацэньваю вось сапраўды там вартыя, напрыклад, фільмы нейкіх узнагародаў ад фільмаў вось на адзін вечар, окей, цікавая гісторыя. Дарэчы, пра фільмы на адзін вечар тут можна згадаць трошкі пра «Гладыятара 2». Я яшчэ баюся глядзець, там мой краш здымаецца, але я не іду. Там грае твой краш Пол Мескал, ён там у добрай фізічнай форме, грае другую версію генерала Максимуса з першай часткай, якую граў Рассел Кроу. Другі фільм, я скажу, магчыма, ўжо ўсе паспелі паглядзець і збіраюцца глядзець. Я его глядзеў у IMAX. Мне падалося, што гэта цалкам другасны фільм, таму што ён нібы працягвае гісторыю «Гладыятара», але нічога новага, вось менавіта змястоўна, нейкі каштоўнасцьна, ён не распавядае. Ён таксама там разважае пра тое, што трэба збудаваць новую дэмакратыю ў Рыме, што ўсім надоела гэта тыранія, а там замест вось імператара Камода, якога граў Хоакін Фенікс у першым фільме, тут граюць адразу два такіх вельмі парочных імператара, яны ўмесце управляюць гэтым Рымам, іх хочуць звергнуць. Там яшчэ грае таксама акторка з першага фільма, якая вось грала дачку Марка Аўрэлія і такую закахаўшуюся у героя Рассела Кроу. І там, в прынцыпе, тое ж самае адбываецца. Гэта такі рэмейк першага фільма, які стаў больш такі відовішчны, там цікавыя падзеі адбываюцца у Калізеі, там і акулы у моры, і насарок баявы таксама з'яўляецца, і баявыя малпы там кусаюць гэтых гладыятараў. Штосьці было, штосьці, канечне, там прыдумана моцна. Але я б сказаў, што гэта цалкам другасны фільм, і ён вельмі арыентуецца на першую частку. Там есть шмат такіх адсылак першай часткі да Рассела Кроу, яго шмат узгадваць, і гэта кажа якраз пра тое, што гэта такі вельмі залежны ад першай часткі праект. Ён вельмі маскулінны па свайму зместу і па сваім таксама каштоўнасцям. Вось там дзяўчынам будзе прыемна паглядзець на Пола Мескала. На Педра Паскаля. На Педра Паскаля таксама ён там грае таксама адну з версій генерала Максимуса, то бок Рассела Кроу, толькі яго роля раздзелена паміж Мескалем і Педра Паскалем, вось такі каламбур атрымаўся. І там, канечне, вельмі ўдалая роля Дензела Вашынгтона, таму што ён грае такога вельмі складанага, хітрага кіраўніка вось гэтых гладыятараў, які фактычна становіцца кіраўніком Рыма. З ім нешта непрыемнае адбываецца, але трэба паглядзець фільм, каб зразумець, пра што гаворка. Але, калі ён збярэ грошы, гэта будзе вельмі цікава, таму што апошнім часам Рыдлі Скотту, гэта брытанскі рэжысёр, ім не вельмі шансуе, прытым, што ён здымае вельмі шмат фільмаў. Быў вось і Напалеон. Напалеон быў таксама ж неўдалым. Быў неўдалым цалкам. Ён выходзіў у пракат, але ствараўся студыя Apple,
то бок для стрымінгу, і на стрымінге выйшаў серыял у серыяльным фармаце гэты фільм, але ўжо ён нікому не быў цікавы пасля таго, як все там разграмілі вось гэту поўнаметражную версію. Быў «Дом Гуччы», апошняя дуэль з Бенам Аффлекам і яго другам Мэтам Дэйманам. Так. Вось «Дом там... Гуччы» быў таксама вельмі слабы. Там прыцягнулі суперзорак, драйвера, Леді Гагу, але фільм сам... Ну так, ён... У яго была такая змешаная крытыка, але пры гэтым ён зарабіў там грошы. Ну, то бок не вельмі шмат, но ён накупіўся. І таксама цалкам праваліўся вось апошняя дуэль, гістарычная драма, такая яна больш феміністкая, тому што там гісторыя была пра гвалт, але ў сярэднявечнай Францыі. Але ён сабраў там пры вялікім бюджэце, калі не памыляюся, то 100 мільёнаў было долараў, а ён сабраў толькі 30. Ну, бок гэта цалкам незразумела, як зараз працуе Галівуд, таму што Рыдлі Скотт, у якога, канечне, шмат франшыз, у тым ліку і «Гладыятар», і «Бегучы па лязу», у тым ліку «Чужы», но ён раз за разам здымае шмат такія вялікія, шмат бюджэтныя стужкі, які правальваюцца. І тое, што зараз можа адбыцца з «Гладыятарам 2», гэта магчымы камерцыйны правал. Што стане з яго кар'ерай, пры тым, што ён вельмі ўжо сталы чалавек, але ён працягвае здымаць. Ну, то бок, на яго нешта, вось гэтыя камерцыйныя законы рынка Галівуда не ўплываюць, то бок яны яго неяк берагуць наадварот. Вось дзіўная сітуацыя адбываецца. Тое, што магло вось у 10-й, нават у нулявыя 90-е скончыцца цалкам кар'ера любога там пачынаючага рэжысёра ці рэжысёра з імём, зараз не працуе. І гэта цікавае назіранне такое, якое тычыцца далёка не ўсіх рэжысёраў. Вось, напрыклад, Фрэнсіса Ворда Копполы. Так, я таксама акурат хацела перайсці да гэтай тэмы, таму што згадала, увогуле зараз ёсць такая тэндэнцыя, што ёсць некалькі такіх, скажем, рэжысёраў у сталым узросце галівудскіх, якія зараз робяць свае опус магнум. І Фрэнсіс Форд Коппола у нас тут яскравейшы прыклад, таму што мы паглядзелі гэтае кіно. Я шчыра не разумею, таксама другое маё пытанне непаразуменне пасля «Аноры», за што гэты фільм так захейцілі, таму што ён, наадварот, мне вельмі спадабаўся. І я не разумею, за што? За што? Яму так, і ўсім так гэта не зайшло. Ну, мне падаецца, я не адношу сябе да фанатаў гэтага фільма. Есть такі вельмі смешны фільм, не фільм, а мем. Там паказаны чалавек, які стаіць у стойцы, паказаны ўсе яго напружаныя мышцы, і там напісана: гэта я, калі спрабую даказаць сабе, што мне падабаецца фільм «Мегалаполіс» Фрэнсіса Форда Копполы. Ну, гэта слухай, я скажу толькі тое, што гэта цікавы эксперымент. Я фанат вось такого класічнага Копполы, часоў там «Хроснага бацькі», «Апакаліпсіса сёння», «Размовы», то бок вось яго гэтых фільмаў 70-х гадоў, але «Мегалаполіс» мне падаўся вельмі складаным, трохі архаічным, нават не па кінамове, а па размовах пра імперыю, пра рымскую імперыю, якая прадстае Нью-Йорк, што неабходнасць нешта там змяніць, пра вобразы жанчын, якія асталіся вельмі другаснымі. Там галоўную ролю ўсё ж такі грае Адам Драйвер, а все астатнія альбо яго такія музы, альбо жанчыны, якія яму супрацьстаяць. Ну, гэта трошку такі, на жаль, гэта такі біч вялікіх рэжысёраў. Я адразу згадваю «8 з паловай», класіка «Мастраянне», які увасабляе Феліні, і ўсе жанчыны, гэта проста яго любімыя жанчыны. Ну да, ёсць гэты нафталіну трошку ў гэтым усім, але не ведаю, можа, я праніклася ягонай гісторыяй, я зразумела. Што тебе спадабалася ў гэтым фільме? Ну, мне вельмі моцна спадабалася яго візуальная частка. Я разумею, чаму гаспадар Фрэнсіс так доўга чакаў гэтага моманту і чакаў гэтых тэхналогій. Можа, я проста неяк праніклася гэтай гісторыяй і што бо бачна, што гэта вельмі асабістая гісторыя ягоная. Ну, гэты фільм увогуле, калі казаць пра гісторыю, ён павінен быў быць зняты ў 80-е гады, адразу пасля там «Апакаліпсіса», але Копполу напаткалі шмат праблемаў там з фінансаваннем, і он жа укладаў тым ліку свае грошы. То бок гэты фільм каштуе 120 мільёнаў долараў. То бок гэта вельмі вялікія грошы адносна такога аўтарска, нават фестывальнага кіно. І вельмі складана зразумець, як іх можна адбіць у кінотэатрах пры складаным пазіцыянаванні, таму што яго было шмат скандалаў, калі там яго піярылі праз штучныя, нават ніколі не напісаныя рэцэнзіі, цытаты з рэцэнзій.
Да, ну тут ён, канешне, трошку это. Ну тут ты ведаеш... Але гэта былі ягоныя грошы, ён сам уклаўся гэты фільм. Ну, як захацеў укласці столькі уклаў. Вось на гэтых гісторыях увогуле існуе Голливуд на тым, што ёсць такія захаплёныя вось гэтай магіяй кіно людзі, якія вераць у тое, што яны могуць зрабіць там суперфільм. Нават такія фільмы здымаюцца. Вось пра такіх натхнёных людзей здымаюць свой опус магнум, і пасля гэтага яны зноў змогуць пакарыць вось гэтую вяршыню, зноў змогуць пакарыць сэрцы гледачоў. Але мне падаецца, што час для гэтага фільма і час для Коппалы, вось яго гэтага погляду, ён, напэўна, састарэў. Ён не адпавядае тым чаканням, які зараз пануюць у большай часткі найбольш актыўнай аўдыторыі, якая ходзіць у кіназал. Ён хутчэй не для масавай аўдыторыі, ён больш для вельмі вузкай аўдыторыі яго фанатаў і фанатаў такіх арт-эксперыментаў. А паколькі у нас зараз такое вельмі сегментаванае грамадства і сегментаваная аўдыторыя гледачоў, то гэта, канешне, не цягне на такі блокбастер ці фільм, які прымуць усе гледачы, шырокая такая масавая аўдыторыя. То бок няма таго ключа, які можна адкрыць вось гэтую дзверь. Не, я разумею, гэта цалкам, это абсалютна дарагі артхаус. Ну так. Супердарагі артхаус. Але ўсё роўна гісторыя, я б не назвала, яна цікавая. Прынамсі, мне было цікава паглядзець. Ну, я згоден, прабач, што я тебе перабіваю, я згоден з табой, што калі б аддалі вось залатую пальмавую ветвь не Бейкеру, а менавіта Коппале, гэта было больш удалае рашэнне, пры тым, што ён сам фільм трохі можа замшэлы, але там хаця б спроба ісці супраць нейкіх такіх застаявшихся шаблонаў. То бок гэта разрыў сістэмы. І гэта было б ушанаванне вось працы аўтара. Як, напрыклад, што адбылося, напрыклад, у Венецыі з Альмадаварам. Я лічу, што там яму журы дало не таму, што гэта ўдалы фільм. Ён сапраўды ўдалы, але гэта проста драма. Мы зараз пра «Двер насупраць», у якой гралі Джуліана Мур і Тильда Свінтон. Так. Гэта проста меладрама пра жанчыну, якая памірае, і пра другую жанчыну, яе сяброўку, якая даглядае яе падчас вось гэтага такой вандроўкі ў загробны стан. Але гэта проста фільм вельмі знакамітага рэжысёра, які адзначылі. Я не лічу, што там ёсць нейкі прарыў для мастацтва, нейкі маніфест. Ну, то бок, гэта жаночае кіно, яно добра зробленае, але каб казаць, што яно сапраўды стварае нейкія тренды, ну, канешне, не. Дарэчы, вось добра, што ўзгадалі пра тое, што... Бо я даўно даволі глядзела ўжо «Мегалаполіс», таксама недзе на пачатку месяца. І мне спадабалася гэты матыў, што галоўны герой, ён спачатку падаецца на першы погляд такім нейкім негатыўным персанажам, магчыма, не зусім нейкім там добрым чалавекам і так далей, але ўсё роўна ён ўсё апынулася наадварот, і апынулася, што не, ён меў рацыю у гэтым і стаяў на сваім, і добра, што дастаяў. І гэта даволі цікавы... Сам фільм як ідэя вось пра такое вялікае кіно, якое могуць ствараць нават людзі з такім гістарычным, такім культавым бэкграундам, ствараць свае мары, сцверджваць сябе нават калі ім там больш, я не памятаю, колькі, дарэчы, Коппале за 80, а можа нават за 90 гадоў, ну то бок ён вельмі сталы чалавек. Я думаю, што гэта хутчэй за ўсё яго апошні фільм. Пры гэтым, калі ўжо казаць пра такіх старых рэжысёраў, зараз вось выйшла недаўна стужка пра судовае паседжанне. Гэта фільм, які зняў Клінт Іствуд, якому зараз дакладна 92-94 гады. Так. Яго яшчэ не было ў пракаце, я пра яго чытаў, але гэта проста паказвае, што сталае пакаленне рэжысёраў галівудскіх, які там себе стварылі кар'еру яшчэ на закаце залатога века Галівуда, у новым Галівудзе стварылі імя, вось як Фрэнсіс Форд Коппала. Яны працягваюць працаваць і ствараюць удалыя фільмы. І у тым ліку да іх адносіцца і Скарсезе, у якога ў мінулым годзе таксама быў вельмі захапляльны фільм пра забойцаў. Веткавае месяца. Супер. Так, супер кіно.
кіно, пры тым што яно таксама выглядае, канешне, так старамодна, але яно вельмі моцнае па змесце. Там моцная гісторыя сама па сабе і такія антыкаланіяльныя матывы таксама ёсць, такое пакаянне прадстаўнікоў белага пакалення амерыканцаў перад індзейцамі. То бок, як яны іх фактычна знішчалі дзеля атрымання грошаў і улады. Так. Мы яшчэ паглядзім, што зробіць Лінклейтер у 39-м годзе. Так. Это будзе таксама фенаменальна. Дарэчы, там галоўную ролю таксама будзе граць Пол Мескаль, і цікава, як ён будзе праз 15 гадоў выглядаць. Так, гэта было... Ці будуць яго такія ж мускулы. Як у гладыятары. Слухай, давай будзем паціху пераходзіць да апошняй тэмы і пагаварым пра боль. А менавіта пра фестывалі беларускае кіно, якія прайшлі ў гэтым месяцы. Іх было ажно 2. Гэта «Паўночнае зянне» і «Бульба-муві». Я б нават сказаў, што іх все ж таки было 3, з улікам таго, што мінскія шоу... лістапад. Прабачце. І гэта, конечно, вялікі боль. Я б тут увогуле стварыў аддзельны выпуск выключна прысвечаны беларускім фестывалям, тому што гэта немагчыма ўсё абмеркаваць там за 5-10 хвілін. Скажы хаця б коратка, што менавіта табе баліць? Бо я так магу... давай я тэзісна скажу. У мяне ёсць думка, але цікава цябе паслухаць. Я, па-першае, стомлены з тым, што фестывалі ўвогуле канцэнтруюцца на лістапад. Яны адзін з адным канкуруюць і перакрываюць. Гэта ж самы той месяц, щоб сядзець у кіно і нікуды не выходзіць. Но можна было... Таму я так шмат фільмаў паглядзела ў гэтым месяцы. Гэта праўда. Але можна было б гэта зрабіць альбо ў кастрычніку, альбо ў верасні. Для гэтага трэба, канешне, працаваць усё лета, але мне падаецца тое, што яны канцэнтруюцца ў лістападзе, гэта дрэннае развіццё. Пры тым, што гэта было яшчэ і да 20-го года, і пасля 20-го года, як все апынуліся ў эміграцыі, нічога прыкладна не змянілася ў гэтым сэнсе. Таксама мне баліць тое, што вельмі дрэнная пакуль што застаецца камунікацыя ў фестываляў. У меня узніклі праблемы і з «Паўночным зяннем», тому што я напісаў там пра фільм, які спачатку павінны былі паказаць, я не буду яго адмыслова называць, тому што гэта можа стварыць небяспеку самого аўтару. Але яны яго паказалі, сказалі, што ён будзе у праграме, а потым яго прыбралі, і ў іх яшчэ ўзнікла праблема з Ютубом, тому што Ютуб іх фактычна забаніў. Ты калі адкроеш «Паўночнае зянне» Ютуб-канал, ты пабачыш, што там няма відэа з мінулых гадоў, толькі за апошні год. Гэта проста сведчыць пра тое, што ўзнік нейкі страйк. Яны, канешне... Ніяк не звязана з іх рэбрэндынгам? Ніяк не звязана. Быў свой першы там Ютуб-канал, які проста фактычна знік. Я вось напісаў пра гэта, мяне папрасілі настойліва гэта выдаліць. Я не маю нічога супраць, але я павінен быў пра гэта напісаць, таму што мне падаецца, што мяне, а можа частку яшчэ тых гледашоў, якія больш пільна сочаць за фестывалямі беларускімі і ўвогуле за фестывалямі, трымаюць трохі за дурня. То бок, калі фестываль нешта праводзіць і у яго нешта не атрымліваецца, пра гэта можна паведаміць, а не рабіць выгляд, што гэтага насамрэч не было, і мы зараз робім выгляд, што так і патрэбна. А потым пісаць кулуарна і патрабаваць выдаліць навіны. Тое ж самае адбылося, што вельмі смешна і з фестывалем «Бульба-муві». Там вось была гісторыя з фільмам «Настоящий президент», яго стваральнік Юрый Хашавацкі. Настоящий президент. Сапраўдны прэзідэнт, прабачце. Звычайны прэзідэнт. Звычайны прэзідэнт. Гэта, пытанне перакладу. Сапраўды, звычайны прэзідэнт, як звычайны фашызм Михаила Рома, да якога ён адсылаецца. І там была праблема вось з падключэннем спачатку на самым фестывалі. Гэта была адна з важных падзей нават трэцяга дня фестываля, і яна цалкам не адбылася, тому што загадзя не быў зроблены тэст гука з самім рэжысёрам, а потым то, што ён нагаварыў, я гэта зняў і зрабіў матэрыял, і ён быў апублікаваны, але потым яго адразу прыбралі, таму што кіраўніцтва фестываля напісала, што гэта быў неўзгоднены тэкст, але гэта была публічная прамова. З іх боку, з боку фестываля не было зроблена ніякай працы там распавесці журналістам, што вось пра гэтую размову лепш нічога не пісаць, таму што можа быць небяспека самому аўтару. А яны пра гэта не падумалі, яны падумалі толькі пасля таго, як быў зроблены тэкст. І на мой погляд, гэта таксама зняважлівае стаўленне да гледачоў і да прэсы, таму што мы ні з кім не я не дамаўляўся з арганізатарамі, паколькі гэта
іх прэрагатыва паведамляць, што вось гэта небяспечна, не рабіце гэтага. Тады гэта ўжо было на сумленні аўтараў. А калі вось яны там робяць так цішком, пішуць там выдаўцам, што трэба прыбраць тэкст, таму што я чамусьці не ўзгадніў гэты тэкст з аўтарам, хаця гэта была публічная прамова. Публічную прамову ніхто ні з кім не ўзгадняе. Гэта, канешне, мяне трохі штурхнула ў глыбіню роспачы. Ну вось такія ёсць моманты, але пры гэтым я б зазначыў, што мне ў гэтым годзе спадабалася праграма беларуская, асабліва на Бульба-муві. Яна такая была нетыповая, былі такія свае... Я, дарэчы, хацела сказаць, што тое, што было ў конкурсе і на паўночным зядні, і на Бульба-муві, яно трошку пераклікалася. Слухай, гэта была добрая нагода паглядзець на нейкія новыя імёны. Пераважная большасць фільмаў кароткаметражных гэта былі студэнцкія працы, але яны былі даволі якасна зробленыя. Можа, недзе там пахрамывалі драматургічна і зместава, але ўсё роўна яно прынамсі прыемна глядзелася. Гэта не так, як калісьці мы узгадаем вядомы «Тэрмінатар 5». Ну так. Гэта ўжо трошку так інны ўзровень, і мне падалося гэта даволі цікавым, таму што пройдзе яшчэ пару гадоў, і калі гэтыя людзі там не расчаруюцца ў кінематографе і будуць працягваць рабіць, ёсць усе шансы, што мы пабачым сапраўды нейкі добры новы подых беларусаў у гэтай індустрыі. Я б сказаў, што гэта адбудзецца толькі ў тым выпадку, калі гэтыя рэжысёры неяк убудуюцца ў еўрапейскую індустрыю, менавіта так і будзе, бо гэта студэнты еўрапейскіх вучэльняў. Таму што большасць, прыкладна тое ж самае казалі ў 10-е гады адносна вось такіх выбітных рэжысёраў, якія толькі пачыналі на беларускіх фестывалях, але для іх не знайшло ім месца на Беларусьфільме, яны не змаглі уладкавацца ў Расіі, і то бок яны проста сышлі. То бок было пакаленне ў 10-е, сапраўды, там, якіх пасвечвалі на фестывалях. Не ўсе, але частка дакладна, яны себе ніяк не змаглі рэалізаваць. Вось праз адсутнасць гэтых магчымасцяў. І зараз тое, што адбылася эміграцыя, у гэтым сэнсе гэта вельмі добра, таму што гэтыя людзі, ці іншыя ўжо людзі, іншае пакаленне, якое зараз атрымала ўзнагароды на фестывалях, яны, магчыма, змогуць себе неяк знайсці у кінаіндустрыі Европы, там Польша, Літва, Латвія, там, я не ведаю, Словакія, Германія, там іншыя краіны Еўросаюза, і яны цалкам, калі яны амбітныя, сапраўды амбітныя, і захочуць працаваць у кіно, я думаю, што, канешне, іх чакае добрае будучыня. Прынамсі, яны себе змогуць неяк рэалізаваць. А калі б яны заставаліся ў Беларусі, то я сказаў бы, што гэта, напэўна, марныя спадзевы на тое, што з іх нешта атрымаецца, таму што проста няма магчымасцяў. Бачым гэта таксама на прыкладзе рэжысёркі, якая была і на Бульба-муві, і на паўночным зянні. Маю на ўвазе Мару Тамковіч, таму што гэта беларуска, якая атрымала кінаадукацыю тут у Польшчы і рэалізуе сваё кіно тут з польска-беларускімі камандамі, але ўсё роўна, нягледзячы на гэта і нягледзячы на тое, што большасць грошай у яе фільмах гэта польская, каманды там напалову польскія, як я ўжо сказала, яна ўсё роўна себе пазіцыянуе як беларуская рэжысёрка. Так і робіць фільмы на беларускую тэму, таму... Яна уже перакрочыла гэты ўзровень такіх невялікіх фестываляў. Нават, на мой погляд, гдынскі кінафестываль, дзе яна атрымала ўзнагароду, гэта ўсё ж такі ніжэйшы ўзровень, чым Трайбека, дзе адбылася прэм'ера фільма у Злучаных Штатах Амерыкі. І гэта ўвогуле самы важны, я лічу, фільм 2024 года у такім глобальным кантэксце беларускага кіно. Таму што ён, па-першае, паказвае, што беларусы у замежжы таксама могуць нешта здымаць. Хаця б з улікам таго, што Мара убудавана у такую польскую кіноіндустрыю, але пры гэтым яны могуць прасоўваць беларускія тэмы. А тэмы вельмі балючыя, звязаныя якраз з палітвязнямі. І мы вось якраз падыходзім да фільма «Пад шэрым небам» Мары Тамковіч. Вось што ты думаеш пра гэты фільм? Якім ён табе падаўся? Што было ўдала, што было неўдала, на твой погляд? Я не ведала, чаго чакаць ад гэтага фільма. І адзінае, што мне сапсавала прагляд, гэта тое, што моя сяброўка, якая глядзела яго ў Гдыні, прыехала і сказала: «Блин, мне нічого не понятно было». А яна полька, яна такая: «Я ад цябе ведаю больш, чым праз гэты фільм, і ўвогуле да мяне нічога не дабіла». І таму, калі я пайшла на прагляд у Варшаве, маім галоўным пытаннем было зразумець, окей, што
да яе не дагрукалася. І я аналізавала гэты фільм пад гэтым контам, як бы ці магу я яго паглядзець, паспрабаваць паглядзець яго, выключыўшыся з павесткі. І глядзець на яго як на фільм, а не на ўспаміны не праз прызму свайго беларускага бэкграунду, не праз прызму таго, што я ведаю, пра каго гэтая гісторыя і што было пасля. Гэта таксама тут вельмі істотна, што адбываецца зараз з героямі гэтага фільма. Ну вось, але ці героямі гэтага фільма? Ну то бок, Мара змяняе ім імёны. Гэта ўжо мусіць нас неяк адгарадзіць, адмежаваць ад сапраўдных людзей, па чыім узоры гэты фільм здымаўся. Але яна ўсё роўна спрабуе захаваць дакументальнасць, захаваць усё так, як ёй, магчыма, яны распавялі, але на гэтым губляецца кіно. І, магчыма, вось праз страх нешта перарабіць, неяк там, не ведаю, дадумаць нешта, з чаго яны не могуць ёй распавесці. Напрыклад, як сапраўды была Каця затрыманая, таму што невідавочна, яна не магла пра гэта спытаць. Яна пытала, магчыма, пасля гэтага у Дашы, у Чульцовай, якая тады была. Але ёсць такія моманты, у якіх ўсё ж такі можна было б падкруціць і паказаць гэтую беларускую рэальнасць больш, чым тое, што мы бачым толькі заснавана на тых словах, што ёй распавялі пра тую сітуацыю. Я не ведаю, ці я зразумела распавяла зараз. Я зараз пачынаю губляцца так. Але сэнс у тым, што яна занадта была прывязана да таго, каб паказаць гэтую гісторыю так, якая яна сапраўды ёсць, і на гэтым трошку страцілася на мастацкіх. Ну, я не пабачыла там шмат мастацкіх рашэнняў, якія мне хацелася пабачыць, таму што гэта фільм. Нейкіх драматургічных хадоў, якія б мяне прымусілі больш трывожыцца за тую сітуацыю, якая там адбываецца. Я ведаю, што шмат людзей плакала на гэтым фільме, але я разумею, што гэта плакалі беларусы, якія ведаюць гэтую гісторыю. Я з тобой цалкам згодны у тым сэнсе, што я не вельмі зразумеў, я ўвогуле трохі згубіўся ў гэтым фільме з кропкі гледжання, разумення, што там вось такая фантазія аўтарская, а дзе там гэтыя міфы, а дзе там рэальныя факты, пры тым, што мы разумеем, што гэта не сапраўдныя як бы персанажы, але яны заснаваны на іх. І мне вось, напрыклад, муляла вось гэтая сцэна з пакаяльным відэа. Я не магу там, я і не стану асуджаць там людзей, які записваюць гэты пакаяльны відэа, каб выйсці на волю. Гэта цалкам іх жыццё, і яны самі вырашаюць, як гэта зрабіць. Але паколькі я не разумею, гэта універсальны партрэт ужо, ці гэта трэба пра гэта пытаць, напрыклад, у Кацярыны Андрэевай, калі яна выйдзе, ці спрабавала яна запісаць, таму што такога відэа не з'явілася. Гэта як бы ніяк не ўплывае, але для многіх людзей, які сядзяць у турме, то, што яны не сталі ісці там на нейкія перамовы, гэта іх матывацыя трымаць сябе. І для мяне гэта такі вельмі складаныя рэчы. І я таму трохі разгублены гэтым фільмам, тому што я вось не мог знайсці вось гэтую памежжа, дзе што было, вось дзе факты, дзе міфы. Мне падалося, што гэта вельмі, ну ты таксама, я думаю, што гэта пабачыла, гэта вельмі стрыманы фільм у эмоцыях. Вось, менавіта, а гэта не грае яму на руку. Мне падаецца, што калі мы ўжо кажам, што мы хочам адвакатаваць і паказваць эту гісторыю, сітуацыю беларускіх палітвязняў і так далей, трэба біць па эмоцыях. І трэба выклікаць спачуванне ў гэтага гледача, асабліва ў таго, які знаходзіцца зусім не ў кантэксце. І тут проста вось гэта атрымліваецца непрапарцыянальная сітуацыя, таму што мы бачым на экране, як галоўная гераіня перад тым, як ісці на стрым, апранае на сябе там 2-3 пары майткоў, і іншаземец не зразумее, навошта яна гэтага робіць. Ну, гэта такія дэталі, так, гэта такія дэталі, якія могуць трыгернуць толькі беларусаў, які ў кантэксце любых людзей, які ў кантэксце. А з іншага боку, няма гэтых універсальных эмоцый, якія вось акурат затрыгераць у любога чалавека, таму што яны будуць універсальныя. Вось я размаўляў таксама з адной глядачкай, яна была ўпэўнена, што гэты фільм створаны для замежнай аўдыторыі. Я быў з ёй цалкам не згодны,
тому что для мяне калі глядзець пра беларускія фільмы агулам звязаны з 20 годам гэта іншы полюс чым напрыклад у 2022 годзе выходзіў фільм Мінск цалкам эксплуатацыйнае кіно непраўдзівае пра падзеі але пры гэтым якое працуе на эмоцыі на моцныя эмоцыі ад таго што адбываецца там на гвалт на эксплуатацыю на там на забойствы на шмат чаго і на іншым полюсе для мяне вось прынамсі знаходзіцца фільм Мары тому что ён максімальна такі пазбаўлены выхлашчаны ад гэтых эмоцый там нават калі адзін з герояў вось галоўны герой муж там Елены ён пачынае рыдаць яго аўтарка адразу так выводзіць у расфокус так і гэта такая спроба я разумею чаму Мара гэта рабіла гэта вельмі складана рабіць такое эксплуатацыйнае кіно тому что у нас вельмі жорстка на гэта рэагуюць ты можаш узгадаць гісторыю якая была з Курэйчыкам яго акрэсціна вельмі яно нават і не выйшла яшчэ так можа не выйдзе ніколі так тому что все вельмі трыгерыліся на тое что вось ідзе эксплуатацыі таму то что Мара выбрала такую стылістыку вельмі стрыманую гэта з аднаго боку показвае што яна все ж таки стварала такі тыповы еўрапейскі фільм гэта такая у яго візуальная стылістыка ну такой тыповай еўрапейскай драмы можа нават польскай драмы маральнага неспакою вось так, а мне ведаеш што нагадала гэта магла быць догма як бы догма 95 тому что таксама з мінімальным бюджэтам без дадатковых аўдыёвізуальных рашэнняў і так далей але вось менавіта што было заўсёды характэрна для догмы гэта ударыць у самыя суперболевыя кропкі чалавека і вось гэтага мне не хапіла з такіх дадатковых чаму мне таксама не хапіла гэта некай скончаная драматургія вось я просто назіраю за фільмам першая частка адбылася другая ідзе амаль сканчваецца і фільм сканчваецца у меня было адчуванне што ну відавочна все грунтавалася на тых падзеях звязаных з Беларусью то бок там няма было што прыдумваць і гэта то чтобы Мара прыдумала гэта было б ну што з імі стала ў будучыні гэта было недарэчна але мне не хапіла вось гэтага наратыву дадатковага расповеду і што яшчэ канешне разгубіла гэта то што быў дададзены дакументальны момант таму што ён ты маеш на увазе той самы у канцы ці так у канцы ён мне падаўся вельмі такім Ён разбурае увогуле всю гэту структуру ігравога кіно. Я перастаю верыць увогуле той, што было дагэтуль. Я бачу дакументальныя кадры, я ім веру больш адразу. Я не ведаю, магчыма, на мяне гэта паўплывала. Але пры гэтым я лічу, што гэта удалы інді-фільм, у якога добры фестывальны лёс з улікам таго, што ён быў прэзентаваны ў Трайбіцы, атрымаў узнагароду за лепшы дэбют на Гдынскім кінафестывалі, такім нацыянальным фестывалі для польскага кіно, што вельмі дарэчна, і што ён падымае пытанне палітвязняў і спрабуе гэта зрабіць, можа, нетыповым чынам і за невялікія грошы. Таму што мне распавядалі акторы, якія фактычна там здымаліся, яны маглі зарабіць там на іншых праектах, магчыма, болей, а ім было важна зняцца, каб падтрымаць гэты праект. І я лічу, што ў яго не толькі мастацкая вартасць важна, але і сацыяльная. То бок, каб стымуляваць вось працяг гэтай размовы, працяг рэфлексавання на тэму палітвязняў і тое, пра што яны праходзяць. Гэта важная частка дыялогу, грамадскага дыялогу, якая існуе. Абсолютно. Я згодна, што гэты фільм патрэбен, і я троху адвушыла сябе, бо за гэты месяц, дарэчы, быў у гэты час у Варшаве праходзіў таксама украінскі кінафестываль, і я размаўляла з адной журналісткай, якая мне сказала такую фразу, што, маўляў, фільм «Буча», першы мастацкі фільм украінскі, які знялі паводле падзей гэтай вялікай вайны, яна сказала, што для яе гэты фільм не на часе, і што занадта рана да гэтага падыходзіць. Я троху адвушыла сябе ад гэтага, мне падаецца, што лічыць катэгорыямі рана ці позна, ну, не на месцы. Трэба лічыць, просто глядзець, ці сапраўды гэта была вартасная праца, і што яна ўносіць, і нягледзячы на тое, што мы так тут ўсё сказалі пра фільм Мары, гэта патрэбная рэч, і вельмі добра, што Мара Тамковіч працягвае рабіць кіно, і што яна працягвае падымаць такія тэмы, таму супер, я магу толькі пачакаць, сядзець і чакаць, калі
яна атрымае яшчэ большае дафінансаванне, таму што збольшага гэта стужка цяпер мае поспех, і Мара атрымала ўзнагароду за найлепшы дэбют. Я спадзяюся, што гэта ёй дапаможа у тым, каб наступны фільм быў яшчэ лепшы. Так, ну для будавання кар'еры гэта, канешне, будзе істотна, і будзем сачыць за тым, што будзе Мара, у тым ліку, якія тэмы здымаць, пра што здымаць. Мне падаецца, цікавы будзе лёс у рэжысёркі. Так. Тарас Тарналіцкі. Юлія Алексеева. Кінотэатр Беларусь. І вось так, хуценька, бам-бам. І да наступных сустрэчаў.